Біблія, кніга Буття, раздзел 19. І прыйшлі тыя два анёлы ў Садому ўвечары, калі Лот сядзеў каля брамы Садомы. Лот убачыў і ўстаў, каб сустрэць іх, і пакланіўся тварам да зямлі, і сказаў: «Спадары мае, увайдзеце ў дом раба вашага і начуйце, і ўмыйце ногі вашыя, і ўстанеце раніцай і пойдзеце ў дарогу сваю». Але яны сказалі: «Не, мы начуем на вуліцы». Але ён моцна упрошваў іх, і яны пайшлі да яго і ўвайшлі ў дом ягоны. Ён зрабіў ім пачостку і спёк прэсны хлеб, і яны елі. Яшчэ не леглі яны спаць, як гарадскія жыхары, садомцы, ад маладога да старога, увесь люд з усіх канцоў горада абступілі дом і выклікалі Лота і казалі яму: «Дзе людзі, якія прыйшлі да цябе на ноч? Выведзі іх да нас, мы спазнаем іх». Лот выйшаў да іх да ўваходу і замкнуў за сабою дзверы і сказаў: «Братове мае, не рабіце ліхога. Вось у мяне дзве дачкі, якія не спазналі мужчыны. Лепей я выведу іх да вас. Рабіце з імі, што вам заўгодна. Толькі людзям гэтым не рабіце нічога, бо яны прыйшлі пад дах дома майго». Але яны сказалі: «Ідзі сюды». І сказалі: «Вось прыхадзень, а хоча судзіць, цяпер мы горш учынім з табою, чым з імі». І яны падступіліся да чалавека гэтага, да Лота, і падышлі, каб выламаць дзверы. Тады мужы тыя працягнулі рукі свае і ўвялі Лота да сябе ў дом, і дзверы замкнулі. А людзей, якія былі каля ўваходу ў дом, уразілі слепатою, ад малога да вялікага, так што яны нацярпеліся, шукаючы выхаду. Сказалі мужы тыя Лоту: «Хто ў цябе ёсць яшчэ тут? Ці зяць, ці твае сыны, ці твае дочкі, і хто б ні быў у цябе ў горадзе, усіх выведзі з гэтага месца. Бо мы знішчым гэтае месца, бо вялікі лямант на жыхароў яго Господу, і Гасподзь паслаў нас знішчыць яго». І выйшаў Лот і гаварыў з дзяцямі сваімі, якія бралі за сябе дачок ягоных, і сказаў: «Устаньце, выйдзіце з гэтага месца, бо Гасподзь знішчыць гэты горад». Але дзяцям ягоным здалося, што ён жартуе. Калі ўзышла зара, анёлы пачалі прыспешваць Лота, кажучы: «Устань, вазьмі жонку тваю і дзвюх дачок тваіх, якія ў цябе, каб не загінуць табе за беззаконне горада». Як што ён марудзіў, дык мужы тыя з літасці да яго Гасподняй узялі за руку яго і жонку і дзвюх дачок ягоных і вывелі яго і паставілі яго па-за горадам. Калі ж вывелі іх вонкі, дык адзін з іх сказаў: «Ратуй душу сваю, не азірайся і нідзе не спыняйся ў наваколлі гэтым. Ратуйся на гары, каб табе не загінуць». Але Лот сказаў ім: «Не, валадару, вось раб твой здабыў упадабанне прад вачыма тваімі, вялікая літасць твая, якую ты учыніў мне, што ўратаваў жыццё маё. Але я не магу ратавацца на гары, каб не дагнала мяне бяда і мне не памерці. Вось бліжэй уцякаць у гэты горад, ён жа малы, пабягу я туды, ён жа малы, і захаваецца жыццё маё». І сказаў яму: «Вось на дагоду табе я учыню і гэта. Не збуру горада, пра які ты кажаш. Паспяшайся, ратуйся там, бо я не магу учыніць дзеі, пакуль ты не прыйдзеш туды, таму і названы горад гэты Сігор». Сонца ўзышло над зямлёю, і Лот прыйшоў у Сігор. І выліў Гасподзь на Садому і Гамору дажджом серпу і агонь ад Господа з неба. І збурыў гарады гэтыя, і ўсё наваколле гэта, і ўсіх жыхароў гарадоў гэтых, і расліны зямлі. А жонка Лотава за ім азірнулася і зрабілася саляным слупам. І ўстаў Абрагам рана раніцай і пайшоў на месца, дзе стаяў прад абліччам Господа, і паглядзеў на Садому і Гамору і на ўсю прастору наваколля, і ўбачыў: вось дым падымаецца з зямлі, як дым з вапельні. І было, калі Бог знішчаў гарады наваколля гэтага, успомніў Бог пра Абрагама і выслаў Лота спасярод знішчэння, калі бурыў гарады, у якіх жыў Лот. І выйшаў Лот з Сігора і пачаў жыць у гары, і з ім дзве дачкі ягоныя, бо ён баяўся жыць у Сігоры. І жыў у пячоры, і з ім дзве дачкі ягоныя. І сказала старэйшая малодшай: «Бацька наш стары, і няма чалавека на зямлі, каб увайшоў да нас паводле звычаю ўсёй зямлі.
Дык вось, апоім бацьку нашага віном, і пераспім з ім, і адновім ад бацькі нашага племя. І апаілі бацьку свайго віном у тую ноч, і ўвайшла старэйшая і спала з бацькам сваім. А ён не ведаў, калі яна легла і калі устала. На другі дзень старэйшая сказала малодшай: «Вось я спала учора з бацькам маім, апоім яго віном і гэтае ночы, і ты увайдзі, спі з ім, і адновім ад бацькі нашага племя». І апаілі бацьку свайго віном і гэтае ночы, і ўвайшла малодшая і спала з ім, і ён не ведаў, калі яна легла і калі устала. І зацяжарыліся абедзве дачкі Лотавыя ад бацькі свайго. І нарадзіла старэйшая сына і дала яму імя Мааў, ён бацька маавіцянаў дагэтуль. І малодшая таксама нарадзіла сына і дала яму імя Бен-Амі, ён бацька аманіцянаў дагэтуль.